Яны робяць з гары піраміду, абкладаючы глебу каменнем, абкрадаючы рэкі снегам, яны робяць з гары піраміду. Там уверсе каменныя вежы, недзе побач ля трасаў і сцежкаў гарлапаніць горад каменны. Яны зменяць гайку на шкельцы, яны зменяць жвір на аскепкі. Яны робяць з гары піраміду, яны робяць з горада лінзу, па якой магістралі галінкі ўсе сыходзяцца ля піраміды. Глеба ўніз адлятае адзёрам, спыняць яе краны не ўмеюць. Глеба лашыцца долу, а ўверсе пазірае сцяжок трыкалёрны. Сонца, лясы і кроў. Толькі побач ні соснаў, ні зброі цяпер атачаюць сцяжок. Толькі неба, каменне, аскепкі. Толькі неба каменных аскепкаў. Прыдушыце сваю паніхіду, за яе немагчыма чуць рэха. Яны робяць з горада лінзу, яны робяць з гары, яны робяць з гары піраміду.